Ёсць фоткі ці ёсць фоткі, пакажы фоткі. Я думаў, што будзе цікавей. Насамрэч ты просто забараніла жонка па занятбанкам хадзіць. Я ж магу рабіць што заўгодна. То бок у цябе ёсць месцы, дзе ты стараешся ездзіць кожны год. Гісторыя ад дзедоў-калекцыянераў. Усе гарады Беларусі праехаў. Ну, 10-50. Колькі ты цяпер пабачыў птушак? 200 у мяне ёсць. Што ты бачыш у прыродзе? Я бы хацеў паглядзець іх, можа, вось у самы-самы вось такі шлюбны перыяд, напрыклад. Мне падаецца, што ты говорыш як дзед. Ну, такі птушкар. Ну, слухай, ўсё роўна атрымаў камплімент. Запісваць падкасты пра то, як ты ходзіш і шукаеш нейкія птушкі. Каго ты бярэш з сабой? Давайте разам поедзем. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст на Татнік Бай, і сёння я завітаў упершыню ў госці запісаць падкаст да Сашы Пошука, з якім мы запісвалі ўжо некалькі падкастаў, але раней мы гэта рабілі ў іншых месцах, а цяпер вось напрасіўся ў госці, каб зразумець, чым жа ён яшчэ займаецца, акрамя паездак па Беларусі, і вось папытаць насамрэч, колькі ж ты яшчэ аб'ехаў. Прывітанне. Вітаю, Максім, вітаю усе тых, хто будзе нас глядзець, слухаць. Адразу тады пра пытанне. Карацей, я распавяду каротка, што ў цябе ёсць сайт Пошук. Калі ты павандруеш па Беларусі, ты здымаеш шмат фота, відэа і выкладваеш на гэтым сайце. То бок гэта яшчэ адзін сайт, акрамя, все роўно скажу, акрамя Глобуса і Радзімы, дзе ёсць фотаздымкі на сайце пошук.інфо. Таксама шмат фотаздымкаў, як па мне, больш сучасных, таму што там усё роўна не так часта абнаўляецца, як ты абнаўляеш, і, канешне, табе, канешне, рэспект за гэта, таму што столькі інфармацыі новай з'яўляецца, і ты, канешне, супер з гэтымі аб'ездамі дапамагаеш таксама туды паехаць ці спланаваць вандроўку. Скажы, калі ласка, ці ты ўсё аб'ехаў, што ты ўжо хацеў? Ой, вельмі дзякую вялікі вам за добрыя словы. Не ўсё аб'ехаў, яшчэ, я думаю, шмат застаецца. Плюс ты лакацыі, дзе ўжо бываў, вельмі файна туды павяртацца, каб зноўку паглядзець, а што там аднавілі, дадалі. Ну, таму павяртаюсь. Вось, можна ездзіць і ездзіць бясконца. Гэта таксама класна, таму што мне падаецца таксама, што можна ездзіць заўсёды па Беларусі, все равно нешта будзе мяняцца і нешта новае можна знайсці. А колькі гадоў ты ўжо ездзіш? Вось распавядзі, калі агулам сказаць менавіта пра Беларусь. Я ўсім кажу, што ўжо 10 за 10. Ну, то бок 10 ёсць. І гэта так і пачыналася, што ты такі вось прачнуўся сёння, з сённяшняга дня. Я кожны месяц буду аб'язджаць па 3 гарады, зрабіць 5 фотаздымкаў з кожнага горада і зраблю сайт, ці не? Не, гэта хутчэй вось такая дакладная дата, калі пачынаўся вось сам праект. То бок вось яму ўжо дакладна ёсць там 10, нават можа 10 і яшчэ крыху. Вось таму адштурхоўваюся ад гэтай даты і ад гэтай лічбы. Але калі вось казаць пра тое, калі я там кудысьці з'ездзіў, там мір не свіж, то гэта дакладна было ўжо надта даўно. Я ўжо і не памятаю калі. Дык, а з чаго ты раптам вырашыў, што трэба ўсё гэта дадаваць? Ты вырашыў, што так прасцей фоткі захоўваць, таму што дома не хапае месца на віншэсцеры, ці чаму? Ты ўжо так запытваеш, як гісторыя праекта, з чаго ўсё пачыналася. Трошкі так. Таму што насамрэч, калі праект Пошук пачынаўся, ідэя была якая? Кожная кропка, вось тое, што мы будзем дадаваць там на карту, на мапу, гэта кропка з відэа. То бок першапачаткова я планаваў, што будзе вось такая асаблівасць відэа. Калі я кудысьці прыехаў там упершыню, хай гэта будзе там умоўная там на Лібоцкай пушчы, напрыклад. Але ты не памятаеш, куды першыню прыехаў? Усё ж якая першая кропка была? Не, я дакладна не скажу, праз тое, што вандроўка ж гэта заўсёды некалькі кропак, вось. Але чаму пра гэта памятаю, што там ёсць такая досыць вядомая сядзіба Тышкевічаў, такія рэшткі там такого паляўнічага дамка. Вось, і з сябрамі падумалі, трэба зрабіць відэо, і гэта будзе як наша такая асаблівасць, наша фішка, што мы будзем дадаваць відэа. Але ж гэта было даўно, тады гэта было крыху складана рабіць, праз тое, што трэба гэта ўсё было неяк там потым само відэа зрабіць, кудысьці яго дадаць, там ліцэнзія з музыкай, яшчэ праблемы, і я зразумеў, што я фізічна не змагу столькі аб'ектаў па Беларусі дадаць відэа. Вось, таму сфокусаваўся толькі на фота. Ну і тэкст.
І вось гэтыя паездкі, атрымліваецца, ўсё роўна, наколькі ты часцей стаў ездзіць за гэтыя гады, ці гэта проста рандомна, калі атрымлівалася, ты ездзіш? Вось як ты плануеш вось свае паездкі? Звычайна гэта выходныя, то бок асноўная праца, як у кожнага там звычайнага чалавека, калі сидзіш працуеш, выходныя можаш кудысьці паехаць. Вось, колькі разоў там добрае надвор'е, паехалі, ўсё, то бок можа кожныя выходныя, калі крыху штосьці зменьваецца, пачынаеш, ну там можа там разок за месяц выбраўся. Вось, ну дзе неяк так. Дык, а калі ты не памятаеш вось першую прыкладна кропку, можа быць Тышкевічаў, ты цяпер ведаеш, колькі вось за гэтыя там 10 гадоў прыкладна у цябе на мапе цяпер кропак і колькі ты аб'ехаў? Ну сёння я дадаю, праз тое, што ў мяне зноўку там усё зламалася і трэба гэта нанова ўсё дадаваць. Вось, іх сёння 10 там 550 ужо ёсць і 10 2000 у чарнавіках. А колькі я аб'ехаў, тут пытанне, што лічыць кропкай. Дык, а што лічыш? Што ты лічыш? Я лічу літаральна там кожны там каменны крыж, кожную каплічку, усё гэта можна разглядаць як асобны аб'ект. Чаму? А тут каму што цікава. То бок ёсць тыя людзі, якія вандруюць там дзеля прыгожых аб'ектаў і ўспрымаюць як, што я паеду туды, дзе ёсць там, напрыклад, прыгожы касцёл, дзе я змагу зрабіць фота, там выкласці ў Інстаграм і атрымаць там крыху лайкаў. Вось, калі такога аб'екта няма, то ну, навошта туды ехаць? Ёсць тыя, хто вандруюць там па розным занетбанкам, па сядзібках, вось, такіх аб'ектаў ну, у разы больш. Вось, а ёсць жа яшчэ аб'екты, якія амаль цалкам зніклі, але ну, застаюцца ўсё ж такі там нейкія там рэшткі, можа быць фундамент, напрыклад, ці нейкія там дрэвы, ці алеі могуць быць, ці там гаспадарчая забудова. Ну, камусьці можа быць цікава. Вось таму зараз я спрабую заехаць у літаральна кожную такую лакацыю. Дык мне адразу узнікла пытанне, а для цябе што цікава? Ці ты цяпер ужо не ўспрымаеш, што для цябе цікава павінна быць, а ты вось думаеш пра ўсіх людзей, і ты вось у цябе нейкая такая з'явілася ўжо як місія, што я буду даваць усё, таму што і ўсё можа быць цікавым. Не, я насамрэч моцна падзяляю, што для мяне, асабліва зараз і можа апошні год ці два, мне падабаюцца аб'екты, якія цалкам зніклі. Вось гэта тое, на што я зараз вось гэта як такая тое, што мяне ну, кранае, таму што вось ты прыехаў і ўбачыў, што вось на гэтай там узгорачку, напрыклад, стаяла сядзіба. І ад яе нічога не захавалася, але ты ходзіш і шукаеш, напрыклад, нейкі каменчык ці нейкі адбітак, які падкажа, што так, сапраўды яна была тут. І вось такія аб'екты падобныя мяне апошнім часам вось так захапілі, што я вось усё, што ў мяне ёсць, увесь час толькі на іх, мне падаецца, і марную зараз. Але ж людзям не вельмі гэта цікава, будзем шыры, людзі любяць, каб ну, штосьці можна было паглядзець. Ну, вось фізічна. Ты ўбачыў аб'ект, таму ну, 10-50-50. Добра, а як ты робіш вось гэты самы рэсерч, што я ведаю, ты шукаеш проста сядзібы Беларусі, якія існавалі там у 1920-х гадах, і ездзіш проста па кожнай кропцы, ці шукаеш, ці ёсць там нешта цяпер, як гэта адбываецца? Вось ты зацікавіўся, ты кажаш, вось апошнія гады, гэта для цябе самае цікавае. Дык адкуль гэта ты бераш інфармацыю? Не, тут таксама крыху па-іншаму. Па-першае, ўсё ж такі цікава ехаць не туды, дзе была калісьці сядзіба, ну, праз тое, што літаральна ў кожнай вёсачкі штосьці дабыло. Ну так. Вось, але ёсць тыя вёсачкі, дзе захаваліся старыя здымкі. І калі ты бачыў, як гэта выглядала, усё стала ў разы цікавей. Вось, таму ад гэтага можна, ну, так крыху адштурхнуцца, што паеду туды. Плюс гэта тыя аб'екты, якія ўсё ж такі, ну, такі больш значны. Гэта вось на сённяшні дзень. Можа, там 5-10 гадоў мне, і я буду ўжо ездзіць літаральна, вось як ты кажаш, кожная вёсачка і глядзець там, што на гэтым узгорку было. А пачыналася ўсё роўна не з гэтага, то бок да гэтага цябе цікавілі іншыя, то бок, а наколькі вось твае цікавасці яны змяняліся? Вось з чаго пачалося, што хочаш здымаць відэа пра кожную там мястэчка больш-менш архітэктурнае, а што было далей? І адразу потым не закінуты, ты ж не явно прайшоў нейкія вось этапы свае, ты іх нейкім чынам падзяляў ці вызначаў?
Слухай, ну гэта якраз такі ёсць, што ты праходзіш этапы. Вось тое, што мне адгукалася на пачатку, гэта занетбанкі. Прытым такі амаль што сталкерскі, я калі бачыў, што вось штосьці зруйнаванае, яно неяк добра на фота выглядае, яно адгукаецца не толькі ў мяне, а і ў тых людзей, якія могуць паглядзець на гэты здымак і сказаць: о, гэта цікава, то бок гэта эмоцыі. А такое заўжды, ну, я думаю, што патрэбна. А з часам я крыху адышоў, то бок вось усякі занетбанкі, асабліва калі яны не гістарычныя, ну, я неяк так зусім стаў спакойна ставіцца, перайшоў на такую больш культавую архітэктуру, асабліва гэта датычыцца там розных храмаў, і тут ёсць што вывучаць, праз тое, што кожны храм гэта адбітак рознага перыяда, і ты можаш там праз архітэктуру, там праз розныя падзеі, вось усё гэта нешта дапамагае такое суцэльнае ўбачыць у Беларусі. Вось, потым ужо вось мне падаецца настаў вось сённяшні перыяд, калі ты глядзіш на вось гэтую страчаную ці зніклую архітэктуру, але ўжо толькі праз прызму старых здымкаў, штучнага інтэлекту і нейкага свайго вось такога бачання, вось як ты на ландшафце можаш паглядзець. Я чытаў в одной соцсетцы, что на самое, что я просто забараніла жонка по занетбанкам хадзіць, таму этап новы пачаўся, гэта так. Не, дзесьці так, як забараніла. У нас адбылася такая вось часам бывае сітуацыя, што ты вось бачыш, напрыклад, занедбаны будынак, можна туды лезці? Які занедбаны будынак? Гэта там, не ведаю, хата, ці не ведаю, царква старая, ці што? Любое. Вось ты можаш абраць. Вось ты бачыш, напрыклад, стаіць школа. Акенцы, вось няма іх, дзверы адчынены, ці іх таксама ўжо няма. Але вось можна туды лезці, ці не? Калі дзверы адчынены, так, вось там і бачна, што закінуты. Так. Запрашаюць быццам. Так. Ну, я думаю, што так. Вось. І я ўспрымаю гэта прыкладна так жа. Але моя жонка, напрыклад, успрымае, што гэта даволі небяспечна, што ты можаш там кудысьці праваліцца, грукнешся ў нейкую яміну, ну і ўсё, і хто будзе ратаваць. Таму неяк вось так. Ты таксама, калі вось ездзіў, ты складаў нейкі вось так свой топ, куды ты хочаш вяртацца кожны раз? Вось ці быў менавіта самых першых вось гадоў ты нейкім чынам там гэта рабіў? Мне падаецца, што нават гэты топ, ён і сёння застаецца, ёсць топавыя зруйнаваныя касцёлы. Я думаю, што прыкладна 50. Можа, менш, можа там хай будзе 10. І за імі цікава назіраць праз тое, што я сам чакаю, што можа за іх возьмуцца і неяк там адбудзецца кансервацыя, ці хтосьці пачне аднаўляць там, ці нейкая рэканструкцыя. І змены бываюць сапраўды, дзесьці там плот паставяць, чтобы там дзеці і там розныя маргіналы не лезлі, дзесьці нават там могуць дах зрабіць, то бок ёсць і добрыя прыклады. І гэта ўсё ж ты вось прыехаў, паглядзеў, таму кожны год спрабую. Вось там смальяны гэтыя, туды мне падаецца. То бок у цябе ёсць месцы, дзе ты стараешся ездзіць кожны год? Слухай, вось узяць, напрыклад, там той же Новагрудок. Мне падаецца, што я па 3 разы на год туды магу заехаць. І вось замак я назіраю, як ён зменьваецца. Вот гэтыя рэшткі там гэтых замка. Вось як там што зменьваецца. І у мяне ёсць здымкі умоўна, калі пачыналася, вось як зараз, і што будзе далей. Тое ж самае там Крэва, напрыклад, туды я таксама, мне падаецца, кожны год мінімум раз ды заеду. У вас не так? Смаляны таксама, так? Туды, можа, я не быў, вось, напрыклад, гэтым годам, але, там, пазалетась, там дакладна быў. Проста атрымліваецца, я бачу мапу, там, дарэчы, мапу можна паглядзець, і там у цябе ёсць такія умоўна белыя плямы, дзе вось ёсць такія штукі, дзе ты там яшчэ не даехаў. А табе не шкада там паехаць 3 разы у Крэва ці ў Новаградак, замест таго, каб паехаць туды, дзе ты яшчэ не быў. Як ты вось выбіраеш тады так? Плямы гэта чыста тэхнічна, праз тое, што мне хочацца, каб пра кожную лакацыю быў тэкст. А каб напісаць тэкст, трэба час,
І бывае такое, што я кудысьці прыехаў і ну вось гэтыя чарнавікі ў мяне гадамі ляжаць, што я не магу ну неяк дапісаць, то бок трэба штосьці ж ну цікавае знайсці там у кнігах ці ну хоць штосьці нейкую інфу. І таму я ну, на жаль не дадаю гэтыя кропкі. То бок калі так размаўляць, ты хочаш сказаць, што ты праехаў, напрыклад, усе гарады Беларусі праехаў. Я не ўпэўнены, я вось у меня такога няма. Вось ёсць людзі, якія адзначаюць, што яны там наведалі ўсе гарады ці там нават аграгарадкі, і я на жаль вось дакладна не ведаю. Ну я спадзяюся. Ну як мінімум ты пабываў у кожным раёне, нідзе нешта пабачыў, так вось так. Ну гэта дакладна. І ты ж нейкім чынам азначаеш там мапу здзіраеш гэту скрэчу. Не, ось там дакладна у меня мне падаецца толькі там можа Мінская вобласць значна. Я там ленуся і не азначаю. У мяне есть такая звычайная на тэлефоне, вось як людзі ставяць, пакідаюць такі там, напрыклад, паеду туды, там вось у Гугла есть такая на іхняй мапе. Вось гэтым я карыстаюсь. А калі казаць пра нейкія месцы сакрэтныя, ёсць у цябе такія, якія ты не адзначаеш у сябе на сайце, але адзначаеш у сябе на тэлефоне, што я абавязкова сюды яшчэ раз заеду, але нікому не пакажу, таму што тут занадта крута, ніхто пра гэта яшчэ не ведае. І вось шкада, пакуль яшчэ там 2 разы сюды з'езджу, а потым толькі ўсім, можа быць, пакажу, а можа і не. Так, ёсць. Ну, ёсць некалькі аб'ектаў, якія аля гістарычныя, ну, ці каля гістарычныя і прыродныя аб'екты. Ёсць такі толькі для мяне. То бок ты нават не думаеш паказваць іх астатнім, ты гэта... Не, ну пра іх ведаюць ты людзі, хто ну там у тэме зусім паглыблена, так? Вось, але ну гэта такое, што гэта мне падаецца, па-першае, не масавы будзе прадукт, бок ён не тое, каб зачэпіць там кожнага, а па-другое, ну, можа і навошта. Ну, штосьці ж павінна такое заставацца, каб чалавек сам, вось там гэтыя вандроўнікі беларускія самі туды маглі дабрацца і самі ну, адкрыць. А калі казаць, напрыклад, вось калі вось пра першы этап завяршыць ужо, ну вось назаві хаця б 5 месцаў і не паўтараючыся, што касцёл, а куды ты па-любому раіш ездзіць людзям і табе падабаецца вось нават вяртацца. Вось ёсць такі, не ведаю. І гэта выключна архітэктурнае, калі казаць. То бок это такі кропкі павінны быць. Так. Вось менавіта вядомыя ўсім, але вось яны з душой, і ты лічыш, што варта туды вяртацца. Ну, хай гэта будзе Косаўскі палац. Можна? Так, чаму? Чаму табе падабаецца там? Гэта масавы прадукт. То бок гэта для ўсіх, гэта для турыстаў, але гэта магчымасць сапраўды убачыць, што ў Беларусі ёсць турыстычныя аб'екты, якія будуць прывабны для любога кола турыстаў. І гэта добра. Такое павінна быць у кожнай краіне, і такіх аб'ектаў павінна быць шмат. Таму Косаўскі палац. Што яшчэ? Хай гэта будзе, напрыклад, Буцлаўскі касцёл. Праз тое, што гэта таксама можа быць як і масавым турыстычным аб'ектам, так і нешта такое прыватнае у нейкі момант, напрыклад, вось зараз, калі паехаць, я думаю, што там не будзе ні турыстаў, ні іншых людзей, ты зможаш вось адзін хадзіць, глядзець архітэктуру, калі пашанцую, зазірнеш унутр. Гэта круто. І гэта той аб'ект, які можа ўразіць, ну, я думаю, самага нават такога дасведчанага турыста. Вось, таму хай будзе Буцлаў. І яшчэ ж трэба, так? Яшчэ 3, так. Я заўсёды адзначаю прыродны аб'ект, гэта Нальботская пуша, таму што там ну вось, на маю думку, гэта і ёсць Беларусь. Вось, калі вось так браць, гэта тая Беларусь, якая дзесьці там калісьці існавала і, ну, існуе зараз вось у такой мініяцюры атрымліваецца. Праз тое, што там ёсць вось гэта хутаранскі стыль жыцця, тое, што можна вось убачыць, гэта прыродная частка, якая, ну, а дзе ты яшчэ такое пабачыш? Толькі, ну, я ведаю, што ты скажаш. Так, мне проста цікава, чаму менавіта вось калі нават параўноўваць не Белавежская пушча. Таму што гэта бліжэй. Усё ж такі вось калі браць, ну, ад цэнтра адштурхоўвацца, гэта лягчэй даехаць, вось, таму што не кожны можа там за дзень праехаць, вось толькі таму. А плюс там ёсць гістарычныя аб'екты. То бок вакол Нальботскай пушы хапае розных цікавостак, якія таксама будуць, ну, вось як дадатковыя аб'екты. Вось, таму яна хай будзе.
Так, атрымліваецца, касцёл ёсць, палац ёсць, прыродны аб'ект ёсць, ёсць нейкая сядзіба класная. Так, сядзіба. Што ў нас? Хай гэта будзе нароўля, насамрэч. Праз тое, што яна зменьваецца. Сапраўды зменьваецца. Я ўпершыню туды з'ездзіў, калі там яшчэ нічога не пачалі рабіць, а наступным разам з'ездзіў вось літаральна летась, мне падаецца. І, ну, я здзівіўся. І зараз разумею, што прыехаў бы і яшчэ ўбачыў бы, што зноўку штосьці дадалі, штосьці змянілі, таму за такімі аб'ектамі, ну, крута, блін, і цікава назіраць, таму абавязкова хай будзе нароўля, калі сядзіба. Тады, каб не пакрыў, здесь вось быў касцёл, тады давай ужо якую-нибудь сінагогу і праваслаўную царкву. Ёсць што-нибудь такое, што табе вельмі цікава і падабаецца? Сінагога дакладна хай будзе слонімская, праз тое, што аб'ектыўная яна такая, ну, я думаю, усім спадабаецца. Але ў яе такі лёс, канешне, складаны, таму хто ведае, што там будзе далей, спяшайцеся паглядзець. Ну, я таксама так лічу так, што раптам што лепш зараз паехаць, калі яшчэ не былі так. Вось, ну і царква, ну, Сынкавіча. Я думаю, тут банальна ўсё ж такі гэта такі, можа, самы цікавы храм, на мою думку, праваслаўны. Ну, адзін з самых цікавых, не будзем там неяк памяншаць значнасць іншых аб'ектаў. Ты яшчэ вось якраз распавядаў, што цяпер, калі ездзіш па сядзібах, то ты глядзіш гэта па старым фотаздымках. А дзе ты шукаеш гэты старыя фотаздымкі? Гэта толькі інтэрнэт? Ці, напрыклад, ты некуды прыехаў і там бачыш у касцёле вісяць нейкі старыя фотаздымкі, такі, опа, можна пад'ехаць туды. Ці нехта табе паказвае, вось, ну, як ты выбіраеш гэтае месца па гэтых фотаздымках і дзе ты бярэш фотаздымкі? Самы лепшы складнік вось гэтых старых здымкаў гэта, безумоўна, паштоўкі. Старыя паштоўкі, усе такія адметныя, ну і самыя прыкметныя аб'екты, яны траплялі на паштоўкі. Таму гэта як мінімум вось гэтая кладзець. Дзе гэтыя паштоўкі шукаць, акрамя тых калекцый, якія ўжо там дададзены на розныя старонкі ў інтэрнэце, ёсць аукцыёны, дзе калі набыць не можаш, можна як мінімум паглядзець. Вось, старых фота таксама хапае, але тут ёсць абмежаванне ў тым сэнсе, што ўсё ж такі трэба глядзець, можа, ну, ёсць кнігі, там банальна там архітэктура Беларусі там 93-го года, дзе, ну, ёсць як мінімум спіс тых аб'ектаў, які ты можаш паглядзець, як яны зменьваліся. Вось, за гэты час, ну, штосьці там палепшылася, штосьці пагоршылася, таму, ну, без кніг куды мы. А калі казаць, напрыклад, пра тыя самыя малюнкі Напалеона Орды, ты там ужо па гэтых аб'ектах паб'ездзіў усе, там ж таксама некаторыя ўжо пазнікалі. Слухай, я нават скажу болей, што далёка не факт, што мы ўсе ягоныя малюнкі-то бачылі. Ну, мы бачылі тое, што там ёсць дзве кнігі, якія ў нас выдаваліся, як такія, ну, там агульныя, дзе ўсё пазбіралі, што ёсць, а што ён там, ну, не выпусціў, я не здзіўлюсь, калі ёсць некаторыя аб'екты, якіх яшчэ ніхто не бачыў. А такое бывала, што вось ты нешта набываеш, вось ці бачыш нейкі фотаздымак, і ты ведаеш, ці там напісана, напрыклад, што гэта Беларусь, але незразумела дзе. І ты такі робіш, не, Шерлокам Холмсам гуляешся і пачынаеш шукаць, і потым адшукваеш. Такое ўжо бывала? Калі гэта датычыцца фотоальбомы, там ёсць там вельмі цікавая тэма з альбомамі, якія збірала, ну, напрыклад, нейкі там, ну, такая сям'я, там, заможняя там нейкая. Напрыклад, вот, як прыклад, Свяцкі, гэта Сенінскі раён, там такая ёсць вёска, Полымя. І вось гэтыя Свяцкі, яны любілі фота, то бок, калі ў сям'і быў свой такі фотограф, ўсё, друг быў. І гэтыя людзі шмат вандравалі. І якраз такі ў іх фотоальбомах, а іх там, напрыклад, 8 ці 9, яны ёсць у добрай якасці, іх можна ўсё спампаваць. І што файна, там нават храналогія. То бок, ты можаш знайсці, што вось яны ехалі, напрыклад, у Парыж, ехалі са сваёй вёсачкі Полымя. Ну, беларускі Парыж. Не, вось ты уяўляеш, яны ехалі вось у Парыж. То бок, шлях у іх там, колькі, я не ведаю, там, некалькі, можа, там 2-3 тысячы кіламетраў. І яны супыняліся, напрыклад, там Вільня, хоп, і ты разумееш, вось здымкі, вось яны кудысьці яшчэ прыехалі, а калі павярталіся, заехалі там да сваіх сяброў Ваньковічаў. І там таксама зрабілі фота,
але дзе яны іх зрабілі, ці у сядзібе ў іх дома, ці нейкі салон, ці яшчэ штосьці. Конечно, цікава гэта зразумець. Я далёка не ўсё такое разумею. Тут, мне падаецца, трэба быць нейкім навукоўцам, можа, нават. Дык а ты ўсё роўна спрабуеш гэта ўсё адшукаць, нават калі у цябе ёсць нейкі набор фотаздымкаў і ты едзеш у тую мясцовасць, ты спадзеешся там нешта падобнае пабачыць? Канешне, я нават больш скажу, што я разумею, што такіх здымкаў шмат нават у інтэрнэце ёсць, які не пазначаны, дзе гэта было. Ну, прыклад просты, вось мы неяк сябрамі ездзілі мястэчка Гайна. Ці шмат людзей туды ездзяць, я не думаю. Праз тое, што касцёла там не захавалася, але там быў, ну, такі яскравы прыклад барока, такі велічны касцёл, цалкам зруйнаваны. Ёсць адзін здымак. Адзін здымак, вось як гэта ўсё выглядала. Калі ёсць адзін здымак, 100%, што былі і здымкі, як гэта было інтэр'ерныя, ці з нейкіх іншых ракурсаў, і гэтыя здымкі дзесьці чакаюць, калі мы іх знойдзем. Але як знайсці, калі ты не бачыў гэты аб'ект? То бок складана адштурхнуцца праз тое, што яны ж не падпісаны. Больш з іх. І што рабіць? А тут і ёсць вось гэты момант нагледжанасці. То есть, то бок, калі ты, ну вось та ж Гайна, на прыкладзе, калі я крыху там пачытаў гісторыю, штосьці памятаю, вось разумею, што гэта вельмі падобны касцёл, і я ўбачу дзесьці там на аукцыёнах, што ёсць ну, штосьці падобнае, то я, ну, буду разумець, што хутчэй за ўсё гэта вось яно. То бок толькі нагледжанасць. Добра, а ты калі вось едзеш у тую самую Гайну, ці недзе там бываеш, ты не размаўляеш там з нейкім мясцовым, можа, ці ёсць фоткі? Там ці ёсць фоткі, пакажы фоткі. Мне вельмі хочацца, але, на жаль, я, ну, крыху іншага склада чалавек, мне бывае складана. Калі людзі самі падыходзяць, я з задавальненнем. Праз тое, што, ну, канешне, гэта гісторыя, ўсё. Але тут трэба, я думаю, ну, каб быў вось гэты, ну, там, назовем гэта навыкам нейкім, каб чалавек мог зайсці ў таму хатку, вось як ты там, добрый дзень, а падкажыце, а як вы тут жывіце, што ў вас цікавага, ці можа у вас тут здымачкі ёсць, гэта трэба, ну, ведаць, як рабіць. Я, на жаль, ну, такі, не такога кшталту чалавек. Ну, глядзі, ось ты ўсё роўна распавядаеш, што ось у інтэрнэце ёсць гэтыя фотаздымкі, ёсць цэлыя фотоальбомы, там нейкіх сямей, які можна спампаваць, а ёсць жа таксама, я так разумею, на аукцыёнах можна пабачыць фоткі і не разумець наогул адкуль яны, і там таксама сядзець і думаць, гэта Беларусь ці не Беларусь. Ты вось такое таксама шукаеш? Канешне, безумоўна. Нават ты ж паштоўкі гэта што ў нас там? Першая сусветная, напрыклад, ну, большасць. І усе гэтыя вёсачкі, якія падпісаны там нямецкай мовай ці нейкім перакладам з назвы, гэта можа быць з рускай мовы пераклад, гэта можа быць нейкі тапонім, які там фотограф на свой лад неяк пераклаў. І у мяне нават ёсць у калекцыі паштоўкі, там вёсачка Корані, яна і так напісана, і так напісана. Так. І, ну, здагадайся ты. Як я здагадаўся, ну, наўпрост я бачыў, што вось адна паштоўка гэта дакладна тое, што мне трэба, а гэтую мне сам аукцыён прапанаваў, і я так, ой, так гэта ж вось Беларусь атрымліваецца. То бок аукцыён прапанаваў, ну, типа, падобнае, і яна атрымалася, што... Так, і гэта, ну, цалкам выпадкова, але, ну... такі рандом. Тое ж самае, напрыклад, ёсць усё, што датычыцца праваслаўная царква нейкая, яны вельмі падобныя, іх шмат падобных, асабліва вось там, ну, умоўныя гэтай мураўёлкі возьмем, так, яны у кожнай вёсачкі больш-менш такія аднатыповыя. Таму як ты можаш зразумець, што вось гэта тое, што патрэбна. Але нямецкія фотографы, напрыклад, падчас першай сусветнай, яны ж рухались у нейкім, ну, такім накірунку, напрамку, і ты разумееш, калі вось яны тут рабілі, хутчэй за ўсё гэта дзесьці побач. І ўжо, ну, лягчэй сапаставіць, знайсці падобнае. Добра, а тады, калі ты кажаш, што ты карыстаешся вось гэтымі аукцыёнамі, там глядзіш гэта, выбіраеш нешта, шукаеш, наколькі часта там з'яўляецца нешта з Беларусі? І наколькі, ну, вось часта вось людзі пачынаюць гэта недзе выкладваць, каб прадаць, недзе паказаць нешта? Глядзі, вось, напрыклад, польскі аукцыён, там усё складана, там беларускае купляюць хутка і нават за вялікія грошы. А чаму? Таму што блізкіх можна там шукаць, Не, гэта паштоўкі, ну, там калекцыянераў шмат. Калекцыянераў, так. Насамрэч, беларускія паштоўкі, яны і вельмі каштоўныя, і дарагія, таму
я не ведаю, хто гэтыя людзі, але ў іх і грошы ёсць, і яны... То бок сярод калекцыянераў фота ці паштоўкі з Беларусі лічыцца такім рарытэтам адразу, і вось можна за ім пазмагацца. Каб ты разумеў, калі ты захочаш, напрыклад, набыць паштоўку там з нейкім выявай там Берліна, гэта будзе там 2-3 евро. Калі ты захочаш набыць паштоўку там з Мінскам, гэта будзе 30 мінімум. Вось такая розніца. Таму што настолькі мала рабілі фотак у Мінску? Не, я думаю, што наўпрост нямецкія не карыстаюцца ў калекцыянераў такім попытам. А гэтыя паштоўкі ў іх даволі цікавы лёс, праз тое, што іх адпраўлялі салдаты, там вось гэтыя ВР нямецкія, напрыклад, на радзіму. І ну, у іх ёсць каштоўнасць, то бок у іх ёсць нейкі шлях, і я думаю, што ён можа быць цікавы. Плюс у нас моцна змяніўся і ландшафт, і архітэктура, там ты жа прыгожыя паштоўкі, якія рабілі там за часам расійскай імперыі, яны ж сапраўды вельмі прыгожыя, і яны вельмі файныя, і па якасці яны там у разы вышэй, чым нямецкі. Таму там, ну і цана будзе зусім, ну там у 5 разоў вышэй. Дык атрымліваецца, ну ладно, там набыць гэта адно, хаця б там скрыншотаў нарабіць і пашукаць, ці гэта такое, так, ты робіш конечно. заўсёды? Ну, так? Не ведаю, можа гэта крыўдна для кагосьці прывучыць, але раблю. Не, ну тут пытанне, што безумоўна ўсё не набудзеш, а месца адшукаць ці супаставіць гэта ж вельмі важна. Конечно. Ну, то бок ёсць наўпрост бывае такое, што асабліва там здымкі другой сусветнай, гэта яны дарагія, але там і архітэктуру добра бачна, і ўсё, а набываецца, ну і гэта не мой перыяд, я ім не так цікаўлюся. Я бачу у цябе у гэтым у сацыяльных сетках таксама гэтае супастаўленні, ты нават стараешся зрабіць так, колькі людзей там было, ты збіраеш там вось па ўсёй вёсцы ці мястэчку людзей, расстаўляеш іх, каб там ўсё было аднолькава і вязу іх са сталіцы. Вось так, гэта даўно ты вырашыў гэта таксама такая? Насамрэч, я думаю, што не так і даўно. Вось я думаў, што будзе цікавей. Чаму? Ну, гэта, ну, штосьці такое, вось людзі будуць такія глядзець, што і архітэктура супадае, і колькасць людзей, і ну, вось усё так файна будзе. І што, не ацэнілі? Не, ну, слухай, гэта ж такая беларуская тэма вандровак, то бок, як тут зразумець, ацанілі ці не? Ну вось, я таксама, ты казаў, што там, напрыклад, вось тое, што ты цяпер ездзіш, людзям гэта менш цікава, так, то есть па тваім уражанням, я так разумею, і па нейкім, можа быць, каментарам, то ім іх можа менш становіцца, там, калі... Ну, тут даруй, тут ёсць аб'ектыўны момант. Які? Успрыманне якое? Калі чалавеку цікава, вось ёсць масавы прадукт, тое, што будзе, ну, цікава каму заўгодна. І ёсць вузкія тэмы, то бок, там, умоўна, нейкія сакральныя ўзгоркі. Такая тэма камусьці будзе цікава, але калі вы спадзяецеся, што гэта будзе цікава ўсім, ну, дарма. Ось так, усё роўна не разумею. Глядзі, у цябе, вось ты ездзіў, здымаў архітэктуру, напрыклад, так, вось выкладываў. Цяпер ты ездзіш, здымаеш у мястэчка архітэктуру, ці месца, дзе была архітэктура, у цябе ёсць фотаздымак стары, напрыклад, і новы, вось, чым гэта не цікава? Гэта прыкладна той сам. Мала таго, ты яшчэ замарачваешся і выставляеш там людзей, каб гэта было прыкольна, і гэта не штучны інтэлект робіць, разумееш, што вы... Часам я ўжо карыстаюсь штучным інтэлектам, даруйце. Людзей? Не, людзей не, але, ну, то бок, калі вось казаць там пра якасць здымка, ўжо ўсё можна так крыху падцягнуць. Усё роўна, не, ну тут пытанне ў тым, што, ціпа, чаму? Я проста не зразумеў, чаму гэта менш цікава. Не, калі паглядзець вось на здымак, можа цікава, але мы же размаўляем пра тое, што, ну, неяк захвоціць вандраваць, так? І, канешне, чалавек, які убачыць нейкі там рэшткі сядзібы, рэшткі, дзе там, можа, і фундамента няма, навошта яму туды ехаць? Вось я пра тое, што... То бок ты спачатку заахвочваў вандраваць, а цяпер разахвочваеш, таму што едзеш і паказваеш, што тут нічога няма, всё, не едзьце. Ну, крыху так жудасна гучыць, але атрымліваецца, што можа дзесьці і так. Трэба выпраўляцца. Але тады пытанне, дык а навошта ў цябе была нейкая мэта самага пачатку? У цябе ёсць нейкая звышмэта? Чаму ты вось гэта робіш? Ну, чаму ты ездзіш, вось вандруеш, робіш гэтыя фотаздымкі і ўсё гэта вось гэтым займаешся? Ёсць, і гэта, ну, мне падаецца зразумела, мне гэта цікава. То бок толькі праз тое, што гэта цікава. Ну, для мяне.
То бок тут няма нейкай такой глобальнай мэты, каб паказаць усім беларусам. Я думаю, што гэтым такая велізарная колькасць людзей займаецца, што ўжо знойдуцца тыя, хто пакажуць. Калі цікава, то вось можна і паказваць. А тады пытанне, а ці ў цябе ёсць уражанне такое, што ў Беларусі сапраўды нейкая вандруюць больш, чым недзе яшчэ? Таму што у нас быццам бы вось столькі у кожнага ёсць вось гэтыя паездкі па Беларусі, кожны там ужо другі стаў блогерам, які просто еду, распавядаю, і ну просто шмат. Такое не склалася ўражанне, што просто цяпер процьма ўсяго такога. Слухай, ну не тое, гэта дакладна так і ёсць. І ну зноўку ж сёння той жа Instagram дазваляе быць кожнаму там ці блогерам, ці там я не ведаю, такім аматарам вандроўнікам, ўсё збірай там гэтых сяброўскім ехаць і наперад, і вось ты ўжо там дасведчаны турыст, які будзе сам расказваць, куды ехаць. А я просто збольшага думаю, пытаю пра тое, што можа быць табе падаецца, што ў Беларусі такіх людзей больш, напрыклад, чым у іншых краінах, не? Ну тут складана параўноўваць, але і тут я з табой пагадзіўся. Праз тое, што Беларусь, ну то бок беларускі турызм, ён ёсць вось пасля там 20-го года, калі вось усе сидзелі дома, людзі адкрылі, што вось ёсць такая Беларусь, і трэба вандраваць. І шмат тых, хто і застаўся сёння вось у тых жа вось умовах, што трэба вандраваць па Беларусі. Таму можа это і так. Ну, мне просто цікава было, тому што можа быць гэта толькі я так думаю, і гэта так не заўважна. Просто мне падаецца, што стала нашмат больш, просто нашмат. Бок ты прыязджаеш ужо і чэргі стаяць такі, не даюць падысці паглядзець. Так. Ну слухай, нават калі казаць пра Ельню, то так? Ну там канешне, я бы ўжо грошы браў за ўваход. Ужо бяруць. Ужо бяруць? Так, з верасня месяца. Жудасныя людзі. 5 рублёў за ўваход на экасцежку. Не, насамрэч добра, я жартую, трэба браць праз тое, што ну гэта і будзе стымул, і можа там прыбіраць тады пачнуць, і гэта трэба. Бярыце грошы. Не шмат, але крыху трэба браць. Яшчэ вярнуся да паштовак і фотаздымкаў. Добра, вось ты, атрымліваецца, ты... А што ты збіраеш? У цябе ёсць нейкая... Ну, я ведаю, што ты выкладваеш фотаздымкі і свае, і нават там часам відэа, як ты дастаеш, у цябе рукі трасуцца... Распакоўкі. Так, распакоўкі, што там нешта даехала. У цябе ёсць таксама нейкая мэта сабраць, не ведаю, там, Менскі раён, ці нешта такое, ці для цябе цікава таксама ўсё, што звязана з Беларусю? Глядзі, тут ёсць гісторыя ад дзедоў-калекцыянераў. Калі я... Дзедоў-калекцыянераў. Так, калі я толькі пачаў збіраць, гэта... Ну, не так даўно было, я не так даўно гэтым зацікавіўся, але як гэта пачыналася? На Вікіпедыі я ўбачыў, што ёсць такія старыя паштоўкі, падумаў, а колькі гэта каштуе і дзе я магу гэта ўзяць? І што ты думаеш? Я нічога не знайшоў. А потым гляжу на нейкім сайце, аля там Аубай, ёсць паштоўка, і гэта быў Брэст. Дарэчы, гэта такая была польская паштоўка, і яны былі заўсёды падпісаны вось гэта Брэст над Бугам, там такая файны краявід, і аля там, напрыклад, 15 рублёў. Дарэчы, нармальна. Я набыў, і вось я распачаў калекцыю, я адчуў, што вось заўтра, можа паслязаўтра у меня ўжо будзе там 2 мільёны паштовак. Я пашоў у Мінску, ёсць клуб калекцыянераў, дзе у асноўным, чаму я кажу там дзеды, збіраюцца сталыя мужчыны, якія вось якраз такі калекцыяніруюць не толькі паштоўкі, а ўсялякую лухту. Я прыйшоў туды, убачыў, што адзін дзядзенька прадае паштоўкі з выявамі Мінска, і я думаю, вось зараз я за 15 рублёў наберу, і кажу яму, ну, меня ўсё Беларусь цікавіць, паказваць, што у вас ёсць. І ён такі, да я нават размаўляць з табой не буду. То бок для калекцыянераў лічыцца як, што ты павінен набраць тэму, горад, ці там, вось як ты кажаш, там, вобласць, раён. Калі ты збіраеш усю Беларусь, для іх гэта, ну, літаральна несур'ёзна. Красі нуб. Гэта мякка кажучы. То бок той дзядзенька нават размаўляць са мною не стаў. А ты пашукай, а як ты нават туды вырашыў пайсці? Я даведаўся, што там можна набыць паштоўкі. Я просто думаў, што ты пайшоў у клуб калекцыянераў, набыў одну паштоўку і пайшоў у клуб калекцыянераў. Вось так і было. Калекцыянераў. З адной паштоўкай, вось як ўсё пачыналася, я і думаў, што, ну, у мяне адна, можа, у іх там 5.
Бок мы адразу паглыбленне максімальна. Ну так, вось і кожны раз, калі я ў кагосьці вось такіх дзедоў калекцыянераў набываю, яны запытваюць, што вы збіраеце, і я ўжо так адказваю, так, я збіраю Віцебск. Ага, ну родны. Ну так, з Віцебскам вельмі складана ўсё, але я адказваю, што Віцебск, нават калі там Брэст набыў, я ім кажу, што перапрадаць там такое, каб яны не чапалі. Дык а вось у гэты добра, калі вось пра гэтых калекцыянераў казаць, а насамрэч у іх вялікія калекцыі, ты бачыў чалавека, у каго проста шыкоўная калекцыя? Ой, так, канешне, гэта дзесяткі тысяч паштовак. У сэнсе у аднаго? Не, у нас у Мінску, я думаю, есть, можа, я пазнаёміўся з дзядзькам, у яго есть уся амаль ліда, але ніхто ж не ведае, колькі гэтых паштовак. У яго лідскіх паштовак дзесьці там 550, 560. Розных. Ну, тут трэба разумець, што паштоўкі перавыдаваліся, палякі бралі нямецкі, немцы бралі рускі, то бок, можа быць, краявід падобнай, відараз сама паштовачка, штосьці зменьвалася. Усё, што магчыма, у яго ёсць. Але нават ён сказаў, што ягоная калекцыя не першая, што ёсць людзі, у якіх паболей будзе. Ты іменно натхніўся і таксама хочаш щось так пазбіраць? Ну, калі бы там, гэта ж трэба разумець, што яны сталыя дзеды. Ім там усім, можа там, крыху, там уже і за 70. І яны збіралі, калі гэта было магчыма, то бок там канец Саюза, 90-й, калі гэта, ну, то бок крыху іншыя грошы. Сёння, калі вы жадаеце збіраць паштоўкі, гэта будзе, ну, не вельмі прыемна для вас. Ну, ты ўжо, дарэчы, казаў пра кошты, што там ад $30 можна на замежным, гэта пачынаецца Беларусь, на замежных аукцыёнах, так? Ну, гэта, калі вось казаць менавіта, ну, напрыклад, Мінск, то бок за Брэст я бы ніколі столькі грошай, ну, не крыўдзясь. Не, ну, сэнсе, я бы не заплаціў. А калі казаць пра беларускія кошты, вось ты казаў, што на Аубайце, дзе я там пабачыў, за 15 рублёў. У нас прадаецца ўсе так, ну, танней нашмат. Не, гэта выключэнне. То бок Аубай, гэта таксама, там будзе 30 рублёў, напрыклад, Гродна, ну, нейкія звычайныя паштоўкі. То бок і ў нас усе ведаюць, што гэта дорага. Не, насамрэч там на Аубай, там што толькі не пабачыш, усё каштуе дорага. Я там гэтую, ну, не ўсё ў сэнсе, а, напрыклад, нават кніжка савецкая, проста з наборам інтэрв'ю, я там ўсё хацеў паглядзець, 40 рублёў. І падаецца, ну, блін, дык яна, і мне падаецца, можа, ёсць нават у кожнай бібліятэцы схадзіць узяць, а там прадаюць па 40 рублёў. Я, канешне, там гэтыя кошты на аукцыёнах я магу зразумець, там, калі асабліва кніжкі глядзець нават. Ну, так, канешне, тут няма пытанняў. Распавядзі, калі ласка, наконт паездак, сваю схему паездкі. Калі, ну, напрыклад, я гляджу, там, еду, я магу паказаць твой сайт, а вось ты едзеш, ты ж не... Дзякуй, што глядзіш. Ты ж не глядзіш свой сайт, вось што ты глядзіш і як гэта бывае? Раней я карыстаўся глобусам, і сёння гэта, ну, топ-1, і мне нават, я лічу так, што ты, хто кажуць, што я там штосьці раблю першы, ну, людзі вось кажуць, што яны, вось, напрыклад, там штосьці зрабілі першы, гэта ўсё ўжо зрабілі на глобусе, таму ну, я лічу, што гэта вось, ну, вельмі каштоўныя рэсурсы, і там велізарная пашана там аўтару, то бок гэта топ. Але я карыстаюсь сёння гэтай OpenStreetMap, на якую шмат чаго таксама ўжо дадалі, праз тое, што яны, ну, наўпрост збіраюць усю інфармацыю, і ў іх ёсць магчымасць, ну, тэхнічна дадаць, ну, карысна. Плюс без інтэрнэта працуе, таму для нашых лакацый часта гэта патрэбна. Я тут жарт, не буду жартаваць, але тут можна будзе паглядзець падкаст з Адамам Глобусам. Рэклама. Так, рэклама падкаста. А атрымліваецца, калі ты рыхтуешся, а каго ты бярэш з сабой? Табе трэба вось людзі, якія могуць сябе выратаваць з закінуткі, за нетбанкі? Не, ну тут як, я гатовы, ну, насамрэч, там, калі вы жадаеце разам паехаць, давайте разам паедзем, вось. А так, звычайна, жонка і сябры. Ці толькі жонка, ці толькі я. Ну, паглядзі, проста, я чаму гэта пытаю, таму што ты кажаш, што ты ездзіш літаральна там, ну, амаль кожны выходны, ты такі раз, ну, паеду туды, паеду сюды, то бок гэта ж усе з табой згодныя вось так ездзіць часта, то бок насамрэч гэта... Я шчыра спадзяюся, што ім цікава. Ну, што гэта, ну, што яны таксама атрымліваюць асалоду ад вандровак.
Але ніколі не пытаеш, так? Ёсць такія вось моманты, калі ты разумееш, ты кудысьці прыехаў і кажаш, глядзіце, тут будзе так цікава, і на кажа, не, мы тут у інстаграме пасядзім у машыне. Тады я разумею, што можа штосьці не тое раблю. Нешта пайшло не так. Калі казаць пра прыродныя вось аб'екты, ты кажаш, што вось бываеш часта і нават таксама можна пабачыць, як ты ездзіш у Налібоцкую пушчу, на Лібакі, так? І адтуль прывозіш фотаздымкі зуброў, коней, тарпанаў. Тарпанападобных, так. І ўсё астатняе. Распавядзі, калі ласка, тады вось гэтыя прыродныя кропкі, куды вандруе чалавек, які ўжо пабываў амаль паўсюль у Беларусі. Ой, вось калі пра прыродную казаць, так не. Тут можна яшчэ ездзіць і ездзіць. Праз тое, што з прыроды я ўсё ж такі, калі еду там, напрыклад, птушачак паздымаць, тут нават не абавязкова ехаць там у нейкі заказнік ці яшчэ штосьці. Птушкі — гэта міграцыі, то бок вось, напрыклад, момант ёсць файная лужына, трэба ехаць на лужыну. То бок это не зусім так працуе, што там на Лібоцкай пушчы ты туды можаш прыехаць там, не ведаю, 5 разоў запар і нікога не ўбачыш, файных здымкаў не зробіш, а выйдзеш там на вуліцу ў Лошадскі парк і будуць вам там хто заўгодна, і совы, і куніцы, там, можа, пашанцуе там і нейкіх рэдкіх птушак убачыш. Вось, таму прыродна гэта ўжо крыху інша. Ну так, але ты вось кажаш зараз пра птушак, а я кажу таксама вось як пра аб'ект, дзе там можна пабачыць і нейкую занятбанку, і нейкіх жывёл пабачыць. Акрамя на Лібоцкай пушчы, вось куды ты вось ездзіш, і табе вось нешта спадабалася. Можна такія вось аб'екты яшчэ сказаць, ну, можа, і ельня якая-небудзь там? Так, ельня — файны аб'ект, бо, канешне, можна туды ехаць, але ж амаль кожны такі вялікі заказнік, там вакол яго будзе, ну, штосьці паглядзець. Калі гэта дадаткова, там Альманскі, гэты балаты, там ты можаш паехаць, там паехаў возера Свіцязь, напрыклад, цікавае, прыгожае, побач ёсць там, ну, той же Навагрудак недалёка, там Тугановіч можна заехаць, ну... Я буду дацісну. Што ты бачыш у прыродзе? Вось навошта ты едзеш на прыроду? Гэта выключна тое, што ты пачаў сачыць за птушкамі, за жывёламі, ці гэта таксама, як не ведаю, спосаб адпачыць менавіта там нейкі цішы, адменска, ці што гэта? У нас на прыродзе ты ж не зможаш так адпачнуць. Там улетку ты прыедзеш, тут будзе канкурэнцыя. Вось, гэта, ну, пра натхненне. То бок, вось у мяне гэта літаральна жывёльны свет Беларусі. Праз тое, што птушкі, раю ўсім, назірайце за птушкамі, гэта вось будзе... Ага, мы бачым. Будзеце спакойна спаць і добра адчуваць. Ну, давай ты распавядзі пра птушак. З чаго гэта пачалося і чаму ты вырашыў? Гэта таксама, калі надакучылі ездзіць архітэктуру глядзець, ты такі пабачыў недзе на царкве гэтага бусла і такі, ну всё, хачу здымаць буслоў. Не, слухай, ну, насамрэч жа птушкі — гэта самая бясплатная забаўка. Ну, то бок, вось літаральна людзі, у якіх... Ой, не, ну... Не, гэта ты кажаш там, калі фота рабіць, яшчэ штосьці. А калі вось вы шукаеце, чым бы заняцца, вось вам патрэбна хобі. Абмежаваныя сродкі, там, вы жывіце там, да дзе заўгодна. Птушкі ёсць паўсюль. Таму можна назіраць, можна іх слухаць, можна там фатаграфаваць там на тэлефон для пачатку. Вось. І вось куды ты ездзіш за птушкамі? І таксама вось ты памятаеш, птушкі, так разумею, што гэта з'явілася не так даўно ў цябе? Ну, 3 ці 4, можа, ўжо. Гады, так? І ты памятаеш, чаго ў цябе пачалося вось птушак? Вось што ты першае паехаў здымаць, ці проста пайшоў у парк? Не памятаю, як гэта пачыналася, але я дакладна памятаю, што ёсць такая птушачка зімародак. Ну, я думаю, усе як мінімум чулі пра яе, можа, бачылі. Гэта такая... Давай, апішы. Мне цікава, як ты апішаш. Ну, такая адна з найпрыгажэйшых экзатычных птушак Беларусі, якая літаральна тут жыве, ну, то бок яна сустракаецца на працягу ўсяго года. Гэта даволі рэдка, і калі бачыш гэтую птушку ў нас, ты заўсёды думаеш, ну, што ты тут робіш? Ну, навошта? Ну, злетай. А яна не злетае. Вось, і я, калі ўбачыў гэтую птушку, я дзесьці гуляў, я падумаў, гэта было бы круто яе паздымаць. У мяне нават была думка запісваць падкасты пра то, як ты ходзіш і шукаеш нейкія птушкі. І вось за гэтай птушкай я паляваў даволі доўга. І мне падаецца, вось яе дзесьці пачалося. Даволі доўга гэта колькі? Ну, можа, там, напрыклад, 10 разоў я хадзіў. Я тут недалёка на раёне, на раку хадзіў, на рацэ паглядзець, дзе яна там лётае. 9 разоў ты хадзіў,
у цябе ты не бачыў, і ты ўсё роўна пайшоў 10. То бок у цябе была мэта, і ты не зламаўся. Ну, слухай, ты же не тое, што тут зламаешся, гэта зноўку ж пра цікавосткі, што ты ходзіш, ты разумееш, яна тут ёсць. Трэба шукаць. І ты ходзіш там туды-сюды, туды-сюды, і хоп, пачуў. Вось, і гэта вельмі такое, ну, прыемнае пачуццё. А што было далей? Ну, пару фота. Не, пасля зімародка. А ўжо тады панеслося. Там, ну, ты разумееш, што ў Беларусі ёсць спіс, то бок ёсць спіс птушак, які тут іх можна сустрэць, яны ў нас лічацца там ці там звычайным відам, які сустракаюцца, ці там пралётны, ці які там толькі на міграцыі, вось, і ты можаш па гэтаму спісу штогод спрабаваць кожную птушку ўбачыць, зрабіць фота ці наўпрост там паглядзець. Дарэчы, таксама важна значыць, што птушкі таксама на сайце ёсць. Тут адзіны момант, што ну, пра птушак дзе заўгодна можна пачытаць. Мне цікава, што была інфармацыя, ну, па-беларуску пра птушак, вось, яна таксама ёсць шмат дзе, але, ну, хай будзе паболей. А таксама пра птушак распавядзі, ці ёсць у цябе, па-першае, колькі ты ўжо птушак азняў? Колькі там у Беларусі птушак лічыцца? 240 ці колькі там? Ці 340? Што там? Ну, там усе гэтыя спісы, яны такія даволі умоўныя, вось, людзі там адштурхоўваюцца, калі ты 200 пабачыў, то ты ўжо, ну, такі птушкар. Ну, 200 пабачыць, гэта 200 трэба азначыць, і 200 трэба зразумець, каго ты пабачыў, і ці пачуў нават. Ну, зараз ёсць усялякія прылады, якія дапамагаюць, таму лягчэй. Вось, але ты птушкі, якія рэдкі, там гэта будзе літаральна там, ну, адрозненне такое невідавочнае. Ну, там, я не ведаю, трэба там прыклады. Так. Ну, вось ёсць, напрыклад, жоўтагаловы каралёк, так, ёсць чырвонагаловы каралёк. Жоўтагаловы даволі звычайны, ты там у лесе можаш сустрэць, пачуць вось гэтай дробныя птушачкі, якія там паўсюль будуць лётаць, але хутчэй за ўсё ты на іх наўпрост не звяртаў увагу. Але яны, ну, такія звычайныя. А вось чырвонагаловы каралёк — гэта рэдкі від, які адрозніваецца літаральна там, ну, там ніхто нікога не пакрыўдзіць, скажам, там, вось... Каралькоў не пакрыўдзіць. Не, каралькі не пакрыўдзяцца, ну, тыя людзі, хто там арнітолагі, вось, што ў іх там чорная такая рысачка над вокам. Вось усё адрозненне такое відавочнае. А гэта іншы від. Дык вось якраз і цікава, калі пачынаць, вось чаго таксама раіш пачынаць? Гэта ісці, не ведаю, пампаваць прыладу і ісці з ёй у лес, так. Ці куды там ісці? І што рабіць, вось, што важна? Ну, усё, з чаго дакладна можна пачаць, кожны арэал, кожная вось там вось лакацыя, дзе вы жывіце, вы можаце пачаць з яе. Хутчэй за ўсё там будзе ад 30 да, там, можа, там, да 100 птушак. Ты, якія вось ёсць там у вёсачках, у горадзе, яшчэ штосьці. І можаце паспрабаваць знайсці вось тое, што падказвае вам там, ну, напрыклад, там той же Мерлін, ёсць такая вось там прылада, якая дапаможа і высветліць, што гэта за гук. Ага, я Мерлін, так, мы потом паставім. Ну, там, можа, там іх шмат, насамрэч. Але гэта ты, якія дапамагаюць паказаць, што вось гэтая птушка звычайна для вашага рэгіёну, там, вось яе гук, гэта таксама патрэбна, і вось так яна выглядае. І плюс там можна, напрыклад, уводзіць інфармацыю. Вы ўбачылі чорную птушачку, якая там памерамі крыху там, ну, каля вераб'я, уводзіце там чорная, маленечкая, вось такая, і Мерлін будзе вам там штосьці прапаноўваць. Хто гэта можа быць? О, так таксама прикольна. І вось вы, напрыклад, пахадзілі, знайшлі вось гэтых асноўных птушак, і ўсё, вы птушкар беларускі. То бок умоўна птушкай можа займацца кожны, таму што лічы там, дзе ты жывеш, по-любому нейкі арэал птушак, і ты хаця б нешта можаш пабачыць. Так, не толькі вераб'і. Ага, і колькі ты цяпер пабачыў птушак? Ну, 200 у мяне ёсць, вось, але, ну, тут мне, ну, дакладна тут шмат людзей, хто там, хто кажа, што дасведчаны. Ну, 200 гэта вось такое, калі ты... Базавы мінімум? Ну, такі сярэдні аматар. Ага, ну, я просто часам назіраю, там у Фейсбуку таксама бачыў, што ёсць нават спаборніцтва ў Беларусі па бёрдвотчынгу, і там за дзень, калі я не памыляюся, трэба назбіраць шмат птушак, і там некаторыя там фіксуюць, там, можа, за 100, там, нешта такое. Не за дзень, за звычайна 6-8 гадзін.
За працоўны дзень так Ну скажем. такі так за першую палову. І таксама вось у гэта ты ўдзельнічаў у такіх спаборніцтвах? Так. І там жа лёгка мусіць падмануць. Ну зноўку ж гэта пра адказнасць людзей. Ну навошта? Ну то бок атрымліваецца там не трэба здымаць, там трэба Здымаць пабачыць. трэба. То бок трэба неяк пацвердзіць, што вось ты сапраўды гэта пабачыў гэтую птушку. І апошнім разам, калі ты ўдзельнічаў, як твае былі поспехі? У мяне ўсё было сумна, можа там 55 ці крыху паболь. Ну вось так. Тады назаві вось, напрыклад, хаця б 5 птушак, якія... Ну ты захацеў. Ну добра, 5. А ты хочаш 15? Не, я думаў одну. Не, глядзі, 5 птушак, якія ты сам бачыў, то бок можна адшукаць, і табе яны, ну просто вось, калі побачыў, ты атрымаў такую порцыю задавальнення, што ажно 2 дні потым спаць не мог. Гэта безумоўна сыш сіпель. Гэта топ. Так, добра, паставім тут. Ну ці верабіны сыш. Все, верабіны сыш, я разумею, так як выглядае. Так. Угу. Ну так, ну, ось балотная сова мне таксама было, вушатая сова. Ну, совы яны ўсе такія файны. Я таксама, калі пабачыў удота, ён для нашага рэгіёну, ён не зусім такі звычайны, даволі рэдкі. Ён сустракаецца па ўсёй краіне, але, ну, калі яго бачыш, ты думаеш, вау, што ты тут робіш? І шурка пчалаядка. Гэта таксама экзотыка. Яна, мне падаецца, ты казаў пра зімародка, што ён быццам бы што робіць у Беларусі. Вось я адразу падумаў менавіта пра шчурку, што яна робіць. Мне падаецца, што яна нечым падобная, ну, незвычайнымі гэтымі пераліваючыміся колерамі, і гэта, канешне, так нешта. А цяпер назаві 5 птушак, якіх ты не пабачыў, але вельмі хочаш у Беларусі пабачыць. Вось ты ведаеш дакладна, што яны ў нас ёсць. Ох. Ну, за кім ты палюеш? У цябе ж ёсць зараз нейкая такая мара? Ну, хай гэта будзе, напрыклад, пугач. Хай гэта будзе... Ну, вось учора я ездзіў... То бок, не актуальна, калі ты будзеш выкладаць падкаст, але вось у снежні, вось пакуль мы запісваем, прылецела горная сітаўка, ці блізка. Крутая птушка, для нас яна рэдкая, яна сюды толькі вось можа залетець вось у такі перыяд. Хадзіў, глядзеў, усе яе бачаць, усе знаходзяць, я пакуль не знайшоў, спадзяюся, атрымаецца. Гэта трэба ў Менску недзе яна прылецела? Так, вось яна ў Лошыцы тут, там, на такой бруднай рычушкі, там, на кавалачкі. Чамусьці сидзіць і ўсё. І яшчэ каго? Насамрэч, даволі шмат розных кулікоў. Яны таксама ўсе цікавыя. Ёсць, напрыклад, батальён, гэта Турухтан. А у іх што цікава, я іх бачу ў гэтым годзе, але яны розныя. І у іх такая фарбоўка розная, то бок ты можаш там самага незвычайнага я яшчэ не пабачыў. Вось, яны такія, ну, цікавыя, то бок заўсёды іх цікава паназіраць. Я бы хацеў паглядзець іх, можа, вось у самы-самы вось такі шлюбны перыяд, напрыклад. Колькі ты на гэта траціш часу? І атрымліваецца, ці не забіраюць птушкі час вось тваіх вандровак і вось гэтую вялікую мапу, якую ты робіш? Слухай, ну гэта ж зноўку, гэта пра хобі. То бок ёсць настрай, я паехаў, паздымаў птушак, усё. То бок гэта як вось людзі ходзяць там, напрыклад, прайсціся. Я магу паехаць у парк, пахадзіць там, птушак паздымаць. Вось. Ну, я просто думаю пра нас, вось хто там карыстаецца тваім сайтам, калі там нешта шукае, там збіраецца ехаць, атрымліваецца, тут птушак хочаш здымаеш. Можа лепш... А трэба сидзець пісаць штосьці. Не, сайт усё проста. Ён бы і лакацыі бы дадаваліся. На жаль, мне не толькі там часу замінае, не хапае, ну, вось нейкага натхнення. То бок ты не можаш вось як робот сидзець і пісаць, там перапрацоўваць інфармацыю там з нейкіх іншых крыніц, кніг. Ну, то бок бывае такое, што ты думаеш, не, трэба перапынак такі, і нічога не дадаю доўга. А ты можа шукаў некага, хто можа дапамагаць табе? Той же самы Глобус, ён же таксама складаецца з, ну, там ёсць форум, дзе куды людзі самі пішуць, што там фоткі дадаюць, потым гэтыя фоткі дадаюцца гулам. Ты так не думаў, што нешта зрабіць такое з сайта, потым абагульняючае, каб туды таксама маглі дадаваць людзі нешта? Раблю на OpenStreetMap, і там ёсць магчымасць такую зрабіць, каб чалавек мог дадаць, прапанаваць нешта. Вось. Тут адразу іншая праблема, што увесь гэты масіў інфармацыі прыйдзецца апрацаваць, вырашыць, ці трэба гэта дадаць, ты ж фота трэба там
неяк там паменшыць, там дадаць, плюс людзі часам крыху не разумеюць, што на сайт трэба дадаваць унікальную інфармацыю, ты не можаш проста ўзяць тэкст. Бывало такое, што чалавек мне прапановвае, кажа, вось у мяне ёсць файны тэкст, але гэты тэкст ну, там не зусім унікальны, то бок і яго ўсё адно трэба перапрацаваць. Вось, таму ну, па выніку атрымліваецца не тое сёе. Вось. А глобус, ты ж разумееш, дадавалася актыўная інфармацыя, калі ну, не быў такі Інстаграм. Сёння навошта чалавеку дадаваць мне інфармацыю, дзяліцца сваімі здымкамі, калі ён можа ну, сам быць блогерам, ствараць контент. Таму Не, ну гэта праўда, але тут мне падаецца ж важна азначыць, па-мойму, Інстаграм, калі я не памыляюся, ён не індексуецца ў гэтым... Індексуецца? Конечно. Але, ладно, калі нават ён індексуецца, там можна нагугліць, што там... І табе трэба адкрыць Інстаграм на кампе, ты націскаеш, і не заўсёды ты зможаш паглядзець з таго, што трэба зарэгістравацца ці зайсці з кампа. А калі ты не зарэгістраваны, то ты можаш паглядзець літаральна там, па-моему, 9 ці 12 фотаздымкаў, і нічога ты не паглядзіш. То бок усё роўна гэта вялікая праблема. У адрозненні якраз вось ад таго ж самага глобуса, ад твайго сайта, дзе можна проста гэта ўсё наклацаць і яшчэ і пачытаць нешта. Мне падаецца, што ў гэтым плане Інстаграм яшчэ доўга будзе прайграваць вось такім праектам. Даруй, але ўжо ён можа і будзе прайграваць, але прайграваць ён будзе не там сайтам кшталту там майго, а ён будзе прайграваць праз тое, што той же Яндекс рэалізаваў, што паглядзець побач. І ўсё, што людзі там збіралі, ён гэтую інфармацыю абагульніў, і на магутных рэсурсах Яндекса ўсё гэта існуе. І калі ты можа мяне там... Просто першы раз чую, так. Гэта яшчэ не так актыўна, але яшчэ крыху, і людзі будуць літаральна раіць, што вось я гэта ўбачыў на Яндексе, гэта ёсць на Яндексе, я заехаў туды, таму... А з такімі, ну, гэта рэсурсы. То бок, з гэтым ніхто не зможа спрачацца, вось. Пачакай, яшчэ раз я хочу просто удакладніць для сябе. То бок, атрымліваецца, ты у Яндекс упісваеш ці, не ведаю, пазначаеш там маё месцазнаходжанне і ён усё зробіць усе прапановы. І табе напіша, але які прапановы? Просто спасылкі на Вікіпедыю, што можна тут паглядзець? Не. То бок там ужо будуць кропкі са здымкамі, з водгукамі, зусім. Ты ж разумееш, на той жа карце ад Яндекса шмат кропак, там водгукі. І ты ж людзі, якія праехалі там умоўна нейкія руіны, яны дадалі фота, там што іх уразіла, што ім не спадабалася, і ўся гэта інфармацыя, ну, абнаўляецца ўвесь час. Вось, таму там машына, якая, ну, там, на жаль, ўсё вось такое маленькае, яно, канешне, знішчыць хуценька. Ну, мне падаецца, што ўсё роўна, можа і не. Ну, ты ж за гэтай пары карыстаешся ўсё роўна глобусам. Ну, зноўку, мы кажам пра масавасць. Пра масавасць, так. Але калі казаць яшчэ пра беларускую мову, ці Яндекс таксама індексуе беларускую мову, і табе пакажа ўсё, што, напрыклад, напісалі беларускімоўныя, ці адшукае, напрыклад, той самы твой сайт, ці ўсё ж там гэта не... Глядзі, па-беларуску, безумоўна, але у мяне ж ёсць статыстыка, як людзі карыстаюцца беларускай мовай. Таму я крыху падыходжу з іншага боку, што лепей чалавек можа адшукаць там нейкі касцёл па-руску, а ў мяне ёсць прапанова не кнопка перайсці на беларускую версію сайта, а менавіта адна версія, і ў ёй проста прапанова, што пачытайце па-беларуску. Добра, таксама пра тэхнічны момант. То бок, калі ты прыходзіш з Гугла на твой сайт, па змоўчанню у цябе не адкрыецца па-беларуску. Я прыбраў. Ці, напрыклад, калі ў мяне беларускі там Chrome, мне мова беларуская напісаная, то ў мяне не зойдзе ў цябе аўтаматычна на беларускую версію. У мяне няма больш беларускамоўнай версіі сайта. Стоп, наогул ужо нічога не зразумеў. Глядзі, я ў нейкі момант... Я бачыў у цябе не так даўно артыклы па-беларуску, там, ну, сэнсе так, няма. Таму што я пачаў рабіць вось, як мае быць, як кажуць, на двух дзяржаўных мовах. То бок зараз, можа, там, апошнія гады я толькі па-беларуску пішу і дадаю, але ж у мяне шмат матэрыялаў і па-руску, іх я таксама перапрацоўваю, вось, і як у мяне працуе вось гэтая пералінкоўка. То бок ёсць, напрыклад, тэкст, ну, умоўна, там касцёл, там у вёсачкі, там рэпля. Заходзіш на гэты касцёл, і там будзе першая частка тэкста зверху, можна пачытаць па-беларуску. І той чалавек, які, напрыклад, гугліў, і там негатычны касцёл там у Ваўкавыскім раёне, напрыклад, ён знайшоў па-руску,
але ну яму захацелася пачытаць па-беларуску, ён можа перайсці. Але гэта ўсё адна версія сайта. То бок так, канешне, можа тэхнічна і нельга рабіць, але я вырашыў, што мне так будзе зручней. Все, ну цяпер прыкладна зразумела. Я просто подумаў, што ты цалкам прыбраў беларускія артыкулы нейкія. Не, я наадварот, я зразумеў, што вось мець двухмоўную версію сайта, гэта, ну, зноўку ж, за гэта трэба крыху і грошаў плаціць, і гэта складана абслугоўваць. Ну, і Яндексам, дарэчы, яшчэ не ўсе карыстаюцца. Таму таксама яшчэ ёсць пытанне. На жаль, ужо, я думаю, 85%. Ты пра Яндекс.Таксі? У Менску? Не, агулам пра Яндекс. То бок, калі ты зараз захочаш пачытаць водгукі, ты будзеш карыстацца Яндексам. І гэтым карыстаюцца, ну, усе праз тое, што, ну, а што на Гугле засталося? Нічога не засталося. Я просто узгадываю, што я ўсё роўна карыстаюся гэтым Гуглам і гэтым Maps. Не, так і я карыстаюсь, яшчэ штосьці. Ён наўпрост не абнаўляецца апошнія гады, таму... Вось. А Яндекс, ну, зразумела, што ён абнаўляецца, таму людзі карыстаюцца. Не праз тое, што там штосьці там лепей. Ну, гэта зручна. Калі казаць, напрыклад, замежніку ці беларусы, якія там жывуць не ў Беларусі, там і вяртаюцца, яны хутчэй за ўсё Яндексам наогул не будуць карыстацца. Ну, тут трэба разумець, што я толькі кажу пра тых, хто жыве ў Беларусі. То бок, праз тое, што у нас ёсць альтэрнатыва файная, вось OpenStreetMap. Вось я там у машыне у мяне стаіць, на тэлефоне стаіць, мне вельмі падабаецца, але ён там няма водгукаў. То бок, калі вось трэба кудысьці даехаць, шыкоўны варыянт. Але людзям жа трэба там, напрыклад, знайсці там не толькі касцёл, а там умоўна там дранішную нумар 1 там, і трэба пачытаць водгукі. І вось гэта ёсць на Яндексе, на Гугле. Я моцна сумняваюся, што гэта ёсць. Добра, тады пра гэта не будзем, але я тады спытаю, дык, а як ты бачыш вось будучыню тады свайго вось гэтага праекта? Вось што ты думаеш? Так слухай, я ж у гэтым сэнсе абаронь. Я ж магу рабіць што заўгодна. Я ж гэтым не зарабляю, я гэта ж раблю толькі вось пакуль падабаецца. Не, ты ўсё роўна думаеш часам вось пра людзей. Думаеш пра тое, што там трэба дадаць нешта на беларускай, ці вось там кнопку дадаць. І атрымліваецца, ты кажаш, што хутка гэта ўсё, гэтыя маленькія праекцікі, ўсё пазжырае вось гэтыя вялікія суперкарпарацыі, якія проста гэта могуць... І штучны інтэлект. Але ж то ўсё роўна яны ж калі паглынаюць, яны, ну, ці карыстаюцца табой жа таксама ж карыстаюцца. Ну, не зусім, то бок, ну, чымсьці карыстаюцца, ну, вось, напрыклад, зараз тыя людзі, хто там умоўныя вэб-мастера, там, у каго ёсць свае сайты, яны адсочваюць, адкуль прыходзіць трафік. Так. Апошнім часам у мяне на сайце бывае трафік з чата GPT. То бок, чат GPT, калі ў яго за штосьці запытваюць, ён можа спасылацца. Так. І то бок, карысна ли гэта для майго сайта? Любая спасылка будзе карыснай. Вось. Але ж самі людзі, якія запытывалі ў чата GPT, ну, мне падаецца малаверагодна, што ім будзе патрэбна штосьці іншае. І больш з твайго сайта, каб націснуць і перайсці. То бок, тыя людзі, якія наўпрост, можа, дзесьці чулі, ведалі, і яны могуць там убачыць, напрыклад, штосьці ў Інстаграм, перайсці па спасылкі, там, вось так, можа, гэта і будзе працаваць. Але сам пошук інфармацыі ў інтэрнэце, ён аб'ектыўна зменьваецца. Ну, ўсё роўна, ты бачыш, добра, у цябе ёсць канец твайго праекту, ці ты яго не бачыш? Канец у сэнсе не тое, што там закрыеш, а, напрыклад, ты яшчэ праедзеш 500 кропак і яшчэ дадасі 500, якія ўжо аб'ехаў. І такі, типа, ну, гэта ўсё, цяпер будзе птушка інфо. Не, я думаю, што пакуль цікава, я буду абнаўляць інфармацыю, дадаваць штосьці праз тое, што з'яўляюцца насамрэч магчымасці. Зараз я ведаю, што да штучнага інтэлекту шмат хто не вельмі добра ставіцца, але з тымі жа зруйнаванымі аб'ектамі ён вельмі дапамагае. І я, напрыклад, спрабую дадаваць аб'ект як відэа. Ну, то бок, ты можаш са старых фота зрабіць відэо, вось як выглядала сядзіба. Вось я сёння я дадаў Моладава, я дадаў вёску Полымя. Ну, то бок, вось як гэта выглядала. Можа, для кагосьці бы такая інфармацыя была карысная. Ну, што вось ты можаш паглядзець відэа. Чаму, можа, гэта будзе карысна? Я яшчэ бачыў, што так, у мяне за 2 месяцы 70 праглядаў. 70... Гэта пра карысць. Пачакай, 70 праглядаў на сайце? На Ютубе. Добра, 70 праглядаў на Ютубе, але ж ты гэта дадаваў не толькі на Ютуб. Гэтае відэа ты дадаваў
Так, гэта агульны вынік. Так, яшчэ раз. Не, ну я про тое, што гэта не тая інфармацыя, што людзі гугляць. То бок асноўная тэма, чым больш людзей чымсьці цікавіцца, тым больш ты можаш атрымаць вось гэтых праглядаў. Окей, але ўсё роўна я табе скажу, ты ж дадаваў гэта відэа асобна яшчэ, напрыклад, у Інстаграм. Ну так, вось, але... Асобна там у TikTok. Ну, магчыма. Гэта, хай гэта будзе там 75 праглядаў. Ну не 75, не, ты вось атрымліваецца неяк так прыніжаеш вось гэта, там заніжаеш гэтыя лічбы, але яно ж застаецца. Ну то бок так. Відэа з ліцэнзіі ўсё, там яно не заблакуецца, і вось яно будзе вось так чакаць, і я думаю, што нейкі там вандроўнік там можа год, 2, 3, 5, і ён хоп, убачыць, падумаў, карысна. Таму што ўсё ж такі, камусьці можа спатрэбіцца. Я на гэта спадзяюсь. Ну слухай, пра радзіму таксама раней, калі яны пачыналі рабіць там ці пра глобус, ты думаеш, ён думаў пра тое, што гэта будзе суперкарысна, што там недзе некалі яно будзе так настолькі карыстацца попытам, што там кожны, хто паедзе па Беларусі, будзе гугліць і карыстацца гэтымі фоткамі ці кропкамі гэтымі. Я думаю, што не, гэта ж не так працуе. Іншы час. Адказ адзін, гэта ўсё ж такі іншы час, і інтэрнэт, калі я пачынаў свой праект, асноўныя карыстальнікі гэта былі людзі з камп'ютарамі. Ты ўяўляеш сёння, каб людзі на камп'ютарах сядзелі, там штосьці гуглілі. Гэта ўжо такое штосьці. Ну, вось тыя самыя дзяды з паштоўкамі, я думаю, што яны карыстаюцца. Сёння сайты людзі калі заходзяць, гэта бывае рэдка, з тэлефонаў. То бок, калі ствараўся там той жа глобус, там нават і не думалі, што спатрэбіцца гэта рабіць. Гэта ўжо потым пераапрацавалі, перарабілі. Таму, канешне, ўсё зменьваецца. Ну, добра. Дык атрымліваецца, вось ты гэта робіш, дык ты збіраешся неяк тады памяняць свой праект. Акрамя таго, што дадаеш вось гэтае відэа па 75 праглядаў, як ты кажаш, ты неяк бачыш, вось, што ты сам таксама нешта зменіш, нешта дадасі? Тут пытанне зноўку. Сёння нават у гэтай вандроўнай тэме ёсць канкурэнцыя. І ці будзе адгукацца то, як я раблю, то, як я падаю інфармацыю, я же вось гэтага не ведаю. Таму, калі гэта будзе вось такі запыт, што трэба штосьці замяніць, тады чаму б не замяніць? Не, проста я ўсё роўна лічу, што канкурэнцыя, так, ёсць канкурэнцыя, як ты кажаш, але твае назапашаны 10 гадоў, яны ж не знікаюць, там учора не зніклі, атрымліваецца, дагнаць вельмі складана, з улікам таго, што ты працягваеш шмат вандраваць, шмат дадаваць, і яшчэ ў цябе шмат не дададзена. Таму тут, канешне, мне падаецца, што тут проста 100% перавага над усімі, там, хто толькі гэта пачынае рабіць, і гэта карыстайцеся пошук інфо. Гэта вельмі файна гучыць, мне вельмі прыемна, канешне. Гэта ж так. Сёння ўсё даволі хутка выбухае. То бок чалавек, які, напрыклад, заўтра вырашыць там зараблю нейкі вандроўны праект, напрыклад, ён будзе ездзіць і там нешта здымаць відэа. А ўсё хутка забываецца. То бок тое, што гэта хтосьці рабіў дагэтуль, яно даволі хутка можа гэта ўсё так заценіць. І ўжо новыя людзі. Таму тут гэта трэба так цвяроза на гэта глядзець. Мне падаецца, што ты говориш як дзед. Так, слухай, я гэтым колькі ўжо займаюся. Я спадзяюся, што так не будзе, і што ўсё роўна там тыя людзі, хто... класна, што нехта пачынае нешта рабіць новае, таксама дадае новыя фотаздымкі, гэта супер, але я проста кажу, што як аб'ём інфармацыі, які выдаецца і праз той самы штучны інтэлект, праз той самы чат GPT ці нешта іншае, но ўсё роўна карыстаецца тваім, таму гэта вельмі карысна і ўсё роўна будуць карыстацца. Таму нельга карацей кідаць, калі ты там думаеш... Я пакуль не збіраюся. Проста ты кажаш, што часам я там гэта вось сяджу і там доўга нічога не дадаю. Не, гэта ж такі крызіс, я думаю, у кожнага бывае. То бок асабліва гэта датычыцца вось стварэння гэтага контенту. А хто гэта не праходзіў? Спытаю туды адразу пра тое, куды ты збіраешся бліжэйшым часам ехаць. У цябе ёсць там гэтыя планы якія-небудзь? У цябе ёсць там, напрыклад, з пачатку года пачынаеш такі, я ў гэтым сезоне абавязкова, прычым па сезонным, там зімой паеду туды, таму што я не быў у Смалянах зімой, напрыклад. А па-любому праеду там які-небудзь там гарадзенскі раён,
не ў саму гародню, і вось такое, нешта ты робіш там на год, сабе планы такія ставіш? Не, я, вось месяц максімум, што планую. Нават і месяц я ўжо не планую. 3 тыдні, месяц, гэта агулам максімум планавання. А раней? Ну, ты кажаш пра цяпер. Ну, раней было крыху лягчэй, вось зараз не, я ўжо так не планую. То бок там на год, што я кудысьці паеду, не. А калі казаць пра вось нейкія новыя там праекты, там ці думаеш, што ты хутка зацікавішся тымі самымі грыбамі ці раслінамі ці тымі насякомымі, я не ведаю. Злёгку, але калі вось казаць пра стварэнне праектаў, толькі калі гэта як супраца з кімсьці, то бок вось вось тое, што я магу рабіць, мне падаецца, што я ўжо на максімум. Калі вось казаць пра кнігі, ёсць вельмі такая крутая тэма, гэта фотоальбомы. Асабліва гэта савецкі перыяд, шмат было фотоальбомаў, якія выдаваліся па ўсіх гарадах, і ты можаш знайсці безліч цікава. І гэта тое, за чым я палю, усё, што магчыма набыць вось менавіта фотоальбомы, гэта топ. Праз тое, што фотографы за тым часам, яны вось у іх быў падыход, нейкае бачанне. Калі гэта на паперцы, ой, як гэта добра выглядае. Таму вось там можна знайсці. У меня нават ёсць прыклад, я нешта Орша, мне падаецца, убачыў здымак храма. Орша гэта ж былы такі горад, дзе было шмат розных кляштараў, і вось якраз такі там бернардзінскі кляштар, такі вось увесь у руінах, шыкоўнейшы здымак, які я нідзе не бачу. Ну і можа калісьці там буду штосьці пра Оршу пісаць, і вось дадам гэты здымак. То бок на аукцыёнах ты шукаеш яшчэ такія савецкія кніжкі з фотаздымкамі? Так, безумоўна. Я проста таксама бачыў там часам вось гэты наборы паштовак, вось таксама з фоткамі. Так, іх я таксама купляю. Ну, яны даволі танныя, ты іх наўпрост купляеш, ну, чаму не? І вось я бачу вось гэтыя кніжкі, вось таксама там паштоўкі, гэта што за кніжкі такія? Гэта ж сучасныя беларускія нейкія. Лихадзедаў. Яго завуць Владзімир Лихадзедаў, гэта, вельмі вядомы насамрэч. Ну, самы вядомы, я думаю, калекцыянер, і ён выдае вось кнігі за выявамі паштовак. Я чаму пра іх паглядзеў, сказаў, папрасіў, каб ты сказаў, а ты сам не думаеш вось таксама зрабіць нейкі фотоальбом са сваіх фотаздымкаў, па-першае, са сваіх, што ты сам рабіў, а па-другое, вось тых, што, можа, набыў і нейкі там, можа, рэдкія. Я насамрэч, ось апошнія паўгады, я думаю, як гэта можна, але я крыху не разумею, як гэта там надрукаваць гэтую кнігу, выдаць, усё, таму тэхнічныя вось гэтыя такія моманты пакуль складана. Але я вось... Ну, ты нават гэта добра бачыш. Я бы хацеў зрабіць гэта так. То бок у цябе цяпер ужо ёсць такі даволі вялікая калекцыя гэтых фотаздымкаў, старых паштовак, якія ты назбіраў, і ўжо ёсць што нават паказаць, так? Ну, кніга бы атрымала злёгку. Такая, я думаю, што на колькі там сторонак, колькі трэба? Там 300 ці колькі? Ты хаця б не до 150. Ну, я думаю, дакладна бы атрымалася. Блін, я, канешне, зараз здзіўлены, настолькі круто, канешне, гэта што столькі назбіраў. Дарэчы, а вось былі ў цябе ў вандроўках нейкія страшныя гісторыі, ці вось калі сапраўды, ну, наўрад ці табе проста так сказалі, што там недзе можаш ляснуцца і ўсё, і цябе там ніхто не выратуе. Вось былі нейкія такія гісторыі, калі табе было страшна, калі там ты недзе, можа, упаў, ці, магчыма, ты паехаў у нейкую вёску, там праязджаў, там нейкае мястэчка, там нейкі там адзін жыў мужчына, ён такі цябе напалохаўся, ты на яго, ён там з секерай на цябе бег, што-нибудь такое бывало ў цябе за гэты час, ну, 10 гадоў. Так, канешне, хапае. Вось, я думаў, што ты запытаеш пра смешную, і я думаў... А потым пра смешную. Пра смешную. Так. Глядзі, тады узгадаю, мой добры сябра, з якім я пачынаў пошук, мне падаецца, гэта быў 14 ці 15 год, паехалі ў горад Косава паглядзець, ну, вось гэты косаўскі палац. Але мой сябр, ён такі чалавек творчы, мастак, і па выніку мы даехалі дзесьці а другую начы. Глядзець ужо не было чаго, і трэба было ўжо ночаць, і мы думаем, што, ну, дзесьці тут, у лясочку мы станем. То бок мы не былі падрыхтаваныя, вось, паставілі, усталявалі намёт, вырашылі, што трэба, ну, нейкае мяска пасмажыць, і гэта ўжо 10:04. Цемра такая, што мы там нічога не бачна, сябру мой смажыць там мяска, і мы пачынаем бачыць, што вакол вочы гэта, вось, такія зіхацець з усіх бакоў, і гэты вой.
А мы такія былі галодныя, і нам так не хацелася скідаць гэта мяска, але калі ты разумееш, што вакол ці то ваўкі, ці то гэты такая зграя велізарная сабака ў нейкіх, вось, ты разумееш, што трэба хавацца. Мы ўсё па кавалачку ўзялі у машыну, вось, а з раніцы там вось такія адбіткі вакол, і ў нас такая была вось гісторыя, як мы згубілі ўсё мяска гэтае, вот, і ратаваліся так ад нейкай жывёліны. Ну, канешне, выглядае так, слухай, неверагодна, асабліва, калі гэта ваўкі, мне падаецца, ці цікава, ці магло такое быць з ваўкамі, ці ўсё ж гэта можа сапраўды сабакі? Мы тады вось абмяркоўвалі, што у нас было даволі шмат вось гэтага, ну, мяска, і можа яно, ну, зацікавіла. Не, ну, яно, канешне, пахне. Вось, і толькі вось пра гэта думка, што, ну, нас такога не бывае, каб там ваўкі нападалі на людзей, вось, але зграя, ну, нейкіх там сабакаў, так дакладна можа. Так, без можа. пытанняў, канешне. Але і гэта было б небяспечна. А калі гэта ноч, усё цемра, то... Мне падабаецца, што такі, ну, мы ўзялі па кавалачку, не адразу спалохались, мы яшчэ паелі. Ну, гэта было, ведаеш, як калі ты ўсё кідаеш і вось хапаеш вось тое, што і хаваешся ў машыну. Вось, ну, вось такая была гісторыя. Пачакай, а гэта была страшная ці смешная? Ну, я ну, як страшную, я ўсё ж такі простое, што, ну, мы тады спалохались, таму што, ну... Не, ну, безумоўна, там, що ты раніцы, калі там на тебе нехта там пачынае падвываць, гэта, канешне. Ну, і гэта вакол, вось, ведаеш, як фільм, калі вось гэтыя вочкі такія там-сям, вось, такая была гісторыя. А смешную? Смешных, насамрэч, таксама хапала вось такіх. Мне вельмі падабаецца гісторыя. Я, звычайна, у пошукі ў праекце ніяк, ну, сам не адзначаюся там тварам, вось як я выглядаю. Ага. Вось. Апошнім часам ужо... Ну, крыху паболей, і якраз такі адна з гісторый, якая са мной сталася, я вырашыў, што можа і трэба часам. Мы з жонкай паехалі ў вандроўку, гэта дзесьці была Магілёўская вобласць, тады яшчэ можна было карыстацца дронамі, гэта там ці, ну, там далёкія часы. Так, 14-й год. І здымаю відэо, там фатаграфую нейкі храм, ўсё так файна, паркуецца побач машына, выходзіць пара маладая, ну, такі вось, бачна, што нашы людзі, якія вось цікавяцца вандроўкамі, мы з імі штосьці абмяркоўваем, яны так запытваюць. Дзяўчына такая кажа, я на вас падпісана, мне так падабаецца, што вы робіце. І я так, так прыемна, дзякуй. Ён кажа, вось я за вами там, а вы вось там вось у Гомель ездзілі. І я так думаю, не, у Гомель я не ездзіў. А яна, ну, працягвае, што вось, я так вось... Нахваліваць працягвае. Так, і я так, а што за праект? Яна такая, Travel Беларусь. Я такі, ну, ўсё. А я ўжо так, ну, дзякуй. Вось, я ўжо, ну, і так зліўся. І паехаў. Ну, ты ж не сказаў, што гэта не ты? Я не сказаў, таму што мне ўжо было крыху сорамна. Ну, так гэта ж не табе павінна. Ну, таму што я ўсё гэта прымаў і так дзякаваў, і потым ужо было неяк незручна з гэтага, таму... Але на гэту гісторыю можна па-іншаму паглядзець. Яна, магчыма, сама памылілася, разумееш? Не, яна не памылілася, то бок яна... Ну, так, я зразумеў, што гэта зусім інша. Ну ладно, ты там просто з'ездзіў потым адразу ў Гомель і дадаў фоткі. Можна лічыць, што гэта табе. Ну, слухай, ўсё роўна атрымаў компліменты. Ну, ўсё гэта ж нормальна. Ну, хтосьці атрымаў, то бок Travel Беларусь вам кампліменты там з далёкіх гадоў. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам, Максим. Вам. Зноў паразмаўлялі. Мне заўсёды цікава паслухаць вось чалавека, які таксама вандруе па Беларусі. Ну, цікава, што ты трэці раз вырашыў усё ж такі паспрабаваць. Ну, слухай, там у нас было больш не пра цябе, не пра твой праект, а пра вандроўкі ў нейкія мясціны. Тут усё ж больш пра цябе і пра тое, чым ты займаешся, і што трэба заходзіць на сайт пошук.info. Галоўнае, каб ён працаваў. Не, часам... Ён працуе. Так і будзе. Так. Не, просто сур'ёзна, нават штучны інтэлект, ты сапраўды кажаш, што калі гугліць, я, па-моему, нешта некалі ў чата GPT пытаў пра нейкія фоткі, і мне даў твою фотку і спасылку. Вось, можа, гэта твой пераход і быў. Ну, таму я ў сэнсе, што гэта ўсё працуе, што не трэба ніколі нічога кідаць, і насамрэч гэта класна і працуе, то бок людзі ўсё роўна будуць ведаць, што гэта ты, і вось гэты сам подпіс, гэта класна. І фоткі, калі яшчэ можна было здымаць дронам, таксама вельмі усе цудоўныя. Усе глядзім, і вось відэа на Ютубе. Заходзьце, дарэчы, падпісвайцеся на пошук інфо на Ютубе. Там не так шмат відэа, але ёсць вельмі класныя відэа, яшчэ там старых гадоў, які ты выкладваў, здымаў, вось пралайкайце і паглядзіце. Это таксама класна. Дзякуй яшчэ раз за размову. Дзякуй.
А вам усім дзякуй, што падпісаліся, што данаціце нам грошы, мы за гэтыя грошы здымаем яшчэ відэа. Вось, да пабачэння.